Вітаю, шановное гаспадарства, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневіч. Выборы ў координацыйную раду пачнуцца сёння о 22 гадзіне, прынамсі так мае быць. Першапачаткова яны мусілі стартаваць ранкам. Перанос быў патрэбны, каб зрабіць праверку сістэмы галасавання. Ці будуць беларусы галасаваць і ці бачаць патрэбу ў координацыйнай радзе. Але спачатку пра тое, чаму перанос галасавання быў увогуле неабходны. Беларусам для ўдзелу ў галасаванні трэба прайсці верыфікацыю, сфатаграфавацца і прыкласці свой пашпарт. Гэтыя звесткі паступяць падрадчыку кампаніі «Самсап». У нядзелю выданне «Наша Ніва» паведаміла, што заснавальнікі гэтай кампаніі вучыліся ў Расіі, і таксама там знаходзіліся офісы яе распрацоўкі. Апрача таго, выданне напісала, што ў пачатку 2026 года кампанія пасля публікацыі на хакерскіх форумах вымушана была прызнаць, што амаль 1,5 года з 24-го у яе сістэме былі трэція асобы, што ў выніку прывяло да кампраметацыі даных некаторых карыстальнікаў. У координацыйную раду праз онлайн-галасаванне абіраюць 80 асобаў. КР мае выконваць функцыі альтэрнатыўнага беларускага парламенту. Створаны у 2020 годзе орган павінен быў дапамагчы Лукашэнку перадаць уладу апазіцыі. Цяпер у ім няма людзей, якія жывуць непасрэдна у Беларусі. А абмяркоўваць выбары ў гэты орган сёння буду з кіраўніцай выбарчай камісіі КР Аленай Прыходскай і Александром Кныровічам, былым сябрам координацыйнай рады. Вітаю вас. День добрый. Тут нагадаю для тых, хто не ведаў, магчыма, што Александр Кныровіч якраз, здаецца, год таму выйшаў са складу рады. Але першае пытанне Алене. Спачатку, Алена, ласка, раскажыце, што там з бяспекай тых людзей, хто будзе галасаваць у сувязі з учорашнімі паведамленнямі нашай Нівы, і наколькі мне вядома, Павел Лібер сказаў Радыё Свабода, што нават не факт, што яшчэ выбары сёння пачнуцца 22-й. Ну, глядзіце, Зміцер, усё тое, што вы агучылі, вы пераказалі артыкул нашай Нівы, які, па сутнасці, з'яўляецца пераказам артыкулам з аднаго крыптасайта, сайта, які прысвечаны падзеям, навінам у крыптасвеце, і аўтар гэтага артыкула першапачатковага не з'яўляецца ні журналістам, ні расследавальнікам, а проста звычайны капірайтар, які размяшчае свае паслугі на біржы і займаецца напісаннем розных тэкстаў за грошы. І вось непасрэдна на том сайце, з якога ўзяты першапачатковы гэты артыкул, якім наткняўся ананімны аўтар нашай Нівы, ён напісаны ў шэрагі там больш за 1000 іншых навіновых публікацыяў гэтага аўтара і з'яўляецца проста капірайтам там і не больш за тое. Але ці гэта азначае, што гэта неправда? Гэта азначае, што крыніца гэтых звестак менавіта ў тым выглядзе, як яны пададзены нашай Нівай і пададзены вось гэтым капірайтарам, з'яўляецца, скажем так, неправеранай і сумнеўнай. І я зараз патлумачу чаму. Таму што вось вы ўжо агучылі гэтыя сцвярджэнні, якія напісаны ў нашай Ніве, напрыклад, там зліў дадзеных, так? І ў тым выглядзе, як вы гэта агучылі, як гэта агучыла наша Ніва, гэта выглядае так, што адбыўся зліў персанальных дадзеных кліентаў гэтай кампаніі. Так, звычайны карыстальнік, калі прачытае, гэта зразумее. Але насамрэч гэта толькі частковая праўда, таму што гэта той доступ, які мелі да сістэмы «Самсат», гэта быў несанкцыянаваны доступ, але ў сістэму абслугоўвання кліентаў. То бок там не было ніякіх персанальных звестак, а былі стасункі паміж сістэмай падтрымкі альбо аператарам падтрымкі і тымі людзьмі, якія ў гэтую падтрымку звярталіся. Пагадзіцеся, гэта трохі розныя рэчы. Ці калі чалавек мае доступ у саму сістэму, альбо там у службу падтрымкі. То бок выбары о 22-й гадзіне ўсё-такі пачнуцца, так? Я спадзяюся так, калі не ўзнікне ніякіх форс-мажораў, хтосьці яшчэ штосьці там не накіне, не закіне. І я яшчэ хочу адзначыць у сувязі з тым, што вы сказалі, што, напрыклад, наша Ніва не звярталася чамусьці за каментаром у саму кампанію «Самсат». А вось мы звярнуліся і адразу атрымалі адказ. І ў мяне вось у гэтай сувязі пытанне. Калі вы пішаце такія рэчы, чаму вы не звяртаецеся да першай крыніцы?
Чаму вы ў іх не запытваеце ну, вельмі слушнае і рацыянальнае пытанне? Таму што, як аказалася, і служба падтрымкі, і ўвогуле камунікацыя з самсабам адбываецца вельмі проста і лёгка. І што яны вам адказалі? Калі можна адным сказам, таму што у нас... Яны адказалі, што яны вельмі заклапочаныя гэтым артыкулам і што гэта ўжо паўторны такі артыкул, і яны запрасілі ў нас кантакты рэдактараў нашай Нівы і аўтара гэтага тэкста вось для таго, каб з імі скамунікаваць, і я думаю, там яны ўжо далей будуць вырашаць, як яны будуць ну, гэтую камунікацыю паміж сабой рэгуляваць. Дзякую, Алена. Александр, вас гэта сітуацыя ўвогуле не напалохала? Вы ўвогуле маеце намер галасаваць? Ну, меня пасля 5 гадоў за кратамі вельмі цяжка чымсьці напалохаць. Ввогуле. Таму я, канешне, збіраюся абавязкова галасаваць і звярну увагу толькі на тое, што ведаеце, ёсць артыкул, ёсць нейкія разважанні, ёсць дакладная ці недакладная інфармацыя. Ёсць пытанне, чаму менавіта напярэдадні галасавання выходзіць вось такі артыкул. Гэта ўсё ёсць, а з іншага боку ёсць давер. Давер да Паўла Лібера, які праводзіў, ну, які быў аўтарам платформы «Голас», не адзін, але мы разумеем, што менавіта яго асоба уасабляе ў сябе вось платформу «Голас», які зрабіў платформу «Новая Беларусь», які праводзіў, як вось менавіта чалавек, які адказваў за тэхнічную частку мінулыя выбары, і ніводнага зліва інфармацыі за ўсе гэтыя гады з тых сістэм, якія рабіў Павел Лібер, не было. І таму у мяне, канешне, ёсць 100% давер. Я не прапаную ўсім распаўсюджваць как бы мой давер на Паўла Лібера, але ў мяне асабіста ёсць вялікі давер да самога Паўла, да яго працы, і таму я, канешне, буду галасаваць. Алена, учора Віктор Бабарыка у Вільні сказаў, это цытата, калі нехта скажа, што 7 тысяч галасоў даюць ім права гаварыць ад імя 100 тысяч беларусаў у выгнанні, то мне, як матэматыку, паводле прафесіі гэта незразумела. Віктор Бабарыка мае рацыю, не мае рацыю, як вы пракаментуеце гэтыя словы? Натуральна, гэта ж аднясенне да тых 7 тысяч, которые галасавалі на папярэдніх выбарах. Як я магу каментаваць выказванне чалавека, які мае права выказваць сваё меркаванне як заўгодна? Не, ну вам здаецца, што 7 тысяч чалавек маюць права гаварыць ад 100 тысяч? А хто, скажыце, калі ласка, калісьці казаў, што мы гаворым ад увогуле не як будзе-якой колькасці людзей? Ну, то бок, вось усе гэтыя лічбы, яны сапраўды з'яўляюцца маніпулятыўнымі, таму што калі любы прадстаўнік дэмакратычных органаў Беларусі бярэ на сябе адказнасць, ну, нешта гаворыць, даносіць, альбо там ажыццяўляць будзе-якую палітычную ці актывісцкую дзейнасць ад імя беларусаў, то я яшчэ не чула ніколі ні ад кога, каб ён казаў, я кажу ад імя 100 тысяч, альбо 200 тысяч, альбо яшчэ. Ну, то бок, у нас няма увогуле такіх вымярэнняў ні ў кога. Не, ну, гаворыцца, калі хтосьці гаворыць, прабачце, вас пераб'ю, калі нехта гаворыць з чальцоў Коордынацыйнай рады, то яны гавораць, што яны ўвогуле гавораць як адзіны выбраны орган унутры беларускага грамадства. Ну, прынамсі, ад імя сваіх выбаршчыкаў, я думаю, так, яны маюць права гэта казаць, але ўвогуле гэта пытанне не зусім да мяне, я думаю, а хутчэй да тых, хто бярэ на сябе адказнасць сказаць ад імя беларусаў. Ну, слухайце, блогер выходзіць у эфір, кажа, я кажу ад імя народа. Хто гэты народ, сколькі гэтага народа, хто ўвогуле займаецца вымярэннем пазіцыі і прадстаўніцтва. І як гэта можна вымарыць у наших умовах, ну, мне цяжка сказаць. Але у кантэксце выбараў у Коордынацыйную раду можна засведчыць тое, што ўсё ж таки гэта выбарны працэс, і пакуль іншага у нас, ну, няма. І, канешне, якая-нибудь палітычная фігура на кшталт Віктора Бабарыка можа там апеляваць да сотень тысяч подпісаў, якія былі адданы за яго ў 2020 годзе, але ці можа ён гэта сказаць у 26-м? Што такая ж колькасць людзей за яго зараз падтрымлівае. І каб вось гэта якімсьці чынам можна было б спраўдзіць, 200 гэта тысяч, 20 гэта чалавек. Для гэтага існуюць выбары, прынамсі, у Коордынацыйную раду. Ну, добра, калі будуць іншыя выбары. Хай будуць. Ну, але пакуль у нас вось, ну, такі інструмент ёсць. І Віктор Бабарыка мог бы прыняць удзел і замерыць зараз свой рэйтынг і свой узровень падтрымкі таксама.
Александр, вас таксама калісьці выбралі ў гэты адзіны выбраны орган, як кажа Алена, але вы пакінулі яго, выйшлі. Якая была все-таки прычына? Гэта некае расчараванне ў людзях, у ідэі, эфектыўнасці? Ни в коем разе гэта как бы у меня была асабістая прычына на гэта. Я тады, калі у меня будзе такая магчымасць, я, канешне, пра яе распавяду, але, канешне, ведаеце, расчараванне ў тым, як працуе Координацыйная рада трэцяга склікання, у меня была на другі дзень працы ў Координацыйнай рады, і яна, гэта адчуванне не змянілася за весь час існавання Координацыйнай рады трэцяга склікання, таму нармальным было б пытанне, чаму я не выйшаў адразу. Гэтыя рэчы, якія адбываліся ў Координацыйнай радзе трэцяга склікання, не ўплывалі на маё рашэнне выйсці. Падкрэслю яшчэ раз, былі асабістыя абставіны, і калі б не яны, я б, конечно, дапрацаваў да канца працы Координацыйнай рады трэцяга склікання і павінен падтрымаць Алену. Справа ў тым, што ў нас няма ніякага іншага выбранага органа зараз. Так, 6723 голаса гэта вельмі мала, але ўсе астатнія не маюць і гэтую легітымнасць. І яшчэ такі момант, а чые гэтыя галасы? Гэта галасы вельмі, ведаеце, вельмі смелых людзей, якія пад гэтым ціскам, якія пад магчымасцю атрымаць наступную крымінальную справу, магчымасцю атрымаць пакаранне для сваіх родных у Беларусі, все ж таки вырашылі аддаць свае галасы. Таму я бы не ставіўся так, што гэта ўсяго 7000 чалавек. Гэта ажно 7000 чалавек. А чаму тады вы зараз не балатуецеся? Ну, я бачу, як у Координацыйную раду балатуюцца шмат якіх вельмі дастойных такіх людзей, якія маюць і палітычны ўплыў, і маюць нейкія свежыя ідэі. Мы бачым, паміж тых, хто ўжо быў раней, мы бачым і аб'яднаную грамадзянскую платформу, і сімпатычны мне наступ, і сімпатычны мне блок «Ваш голас», і блок «Закон і правапарадак». Мы маем шмат людзей, шмат чаго прадстаўлена там. І я бачу сваю ролю не ў тым, каб змагацца за нейкую адну ідэю і за адну функцыю ці палітычную сілу. Мне зараз больш цікава разважаць і рабіць нешта для таго, каб сфармаваць агульную візію таго, што павінна адбывацца ў Беларусі пасля перамен, пасля Лукашэнкі, але я спадзяюся, што мы з гэтай візіі прыйдзем у абраную Координацыйную раду і зробім нейкія грамадскія слуханні, каб гэта стала, каб гэта было падтрымана і абранымі дэлегатамі Координацыйнай рады. Это не про вас, Юрий Губаревич кажа, што людзі, которые могуць крытыкаваць, але не хочуць браць на сябе адказнасць? Ведаеце, я ўжо 8 месяцаў не крытыкую ніводным словам Павла Латушку і яго рух Губарэвіча за свабоду. Так, гэта шмат, і гэта асэнсаваная пазіцыя. У меня была асэнсаваная крытычная пазіцыя тогда, калі мы працавалі разам у Координацыйнай радзе, але гэта скончылася, і я не знаходжуся ў іх нейкіх стасунках, і таму лічу, што я не маю права крытыкаваць тых людзей, якія зноў ахвяруюць сваёй бяспекаю і ідуць у абраны орган. Таму Юрий Губарэвич, ён змагаецца зноў з нейкімі ўжо ценямі. Алена, а што, на вашу думку, самае відовішчнае зрабіла Координацыйная рада за некалькі апошніх гадоў? Відовішнага было шмат, і, на жаль, гэта ўсё звязана больш, канешне, з такой негатыўнай канатацыяй. Кейс Анжэлікі Мельнікавай, мне падаецца, гэта галоўнае відовішча сезону ўвогуле, і, на жаль, ён звязаны з Координацыйнай радай. Таксама было там шмат спрэчных і скандальных момантаў, за якія, як мне падаецца, вельмі слушна крытыкуюць склад Координацыйнай рады, і тут я пагаджуся з Александром. Ёсць за што крытыкаваць, і трэба быць, я не ведаю, мегаідэалістам альбо безглуздым чалавекам, каб бачыць усё толькі ў ружовым свеце і казаць, што гэта там ідэальныя людзі альбо ідэальны орган. Канешне, не. Але калі сыходзіць з таго, што ўвогуле няма нічога бездакорнага ў прынцыпе, і мы маем прадстаўнічы орган, які складаецца з розных беларусаў, і гэтыя розныя беларусы па-рознаму сябе праяўляюць, то відовішна тут амаль усё. І
Нельга сказаць, што гэта сумны такі протапарламент. Так, але Акурат, тады я тады зусім не прабачце сумны. сыду з іншага, можа не відовішчна, тады сэнсоўнае, так, бо я памятаю, калі выбары адбываліся мінулыя, было шмат таксама планаў і анонсаў працы, там і рэформы, і ідэі, пра які вот Александр узгадваў, будучай Беларусі. Ці тосьці тое, што можна намацаць і сказаць вось у рамачку, ведаеце, павесіць на сценку, вось мы гэтым ганарымся. Ну, я бы тут выделила, по-першае, гэта такое ўжо сістэмнае сталае прадстаўніцтва ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і ўся тая праца, якая адбываецца там, так. Я б, канешне, адзначыла яшчэ працу па адвакацыі, можа, злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. І яшчэ такой галоўнай падзеяй я бы адзначыла гэта слуханні, якія адбыліся ўжо там напрыканцы кадэнцыі дэлегатаў Коордынацыйнай рады, якія былі праведзены акурат блокам Прокоп'ева Егорова, якія выйшлі са складу, але яны гэтыя слуханні правялі, і яны, наколькі невядома так звонку, я назірала за гэтым, яны шмат высілкаў на гэта паклалі, і гэта было ім непроста. Але тым не менш яны гэта зрабілі. Там я не буду ацэньваць гэта там было там добра, дрэнна, відовішна, там не відовішна, але тое, што гэта быў вельмі важны і сэнсоўны акт і падзея, ну я лічу, што так. Александр, на вашу думку, калі крытыкі кажуць, што КР гэта дыскусійны клуб у Zoom, гэта справядліва? Ці ўсё ж такі вы будзеце таксама абараняць КР? Ну, вы ведаеце, я бы... Ну, по-першае, КР у яго нет нужды нейкай маёй абароне, ён самастойны ўжо сам ходзіць, хаця яшчэ вельмі такі... Ну, тут сумнеўна. Вельмі шмат людзей крытычна ставіцца, бо не да канца разумеюць яго ролю, таму я пытаюся зразумець... Я разумею. Ёсць ли он чымсьці большым, чым дыскусійны клуб? Ну, гэта, канешне, натуральна, ёсць. Тое, што узгадала Елена, гэта ўжо сталае прадстаўніцтва ў некаторых такіх в органах Еўрапейскага Саюза, ПАСЕ і яшчэ ёсць некалькі органаў. Гэта дасягненне. Але не толькі яно, ведаеце, в Коордынацыйнай радзе працавала камісія па адукацыі, і былі зроблены намаганні ў напрамку паляпшэння становішча з прызнаннем дыплома беларускіх навучальных устаноў, там было легчэй. Калі вы пачытаеце, паслухаеце, як справаздачыцца фракцыі Коордынацыйнай радзе, то яны справаздачацца тым, што дапамаглі нейкай частцы беларусаў атрымаць візы, міжнародную абарону і некаторыя яшчэ рэчы, якія натуральна выходзяць за гэтыя межы дыскусійнага клуба у чатах ці дыскусійнага клуба ў зумах. Калі памераць эфектыўнасць, то, канешне, яна магла б быць у шмат разоў болей. Напэўна, Коордынацыйная рада працуе, не ведаю, на 7% ад сваіх магчымасці, але сказаць, што яна толькі Zoom і нічога болей, гэта было б перабольшана. Алена, калі вось КР называюць альтэрнатыўным парламентам, вы адчуваеце, што, прынамсі, унутры апазіцыі ён мае некую рэальную ўладу? Ну, умоўна кажучы, ён можа здымаць вось гэтых прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінету, ці неяк, не ведаю, прымушаць Святлану Ціханаўскую, яе офіс неяк рэагаваць на нешта, праводзіць палітыку пэўную? Ну, я бы хотел отказать на гэтае пытанне. Так, пасля Алены. Конечно. Мне не вельмі падабаецца, калі вось менавіта з такога ракурсу, што гэта разглядаецца як нейкая ўлада, якая там хтосьці над кімсьці стаіць. Мне падабаецца больш глядзець на гэта, і я заўжды, чаму я дагэтуль ўсё ж такі падтрымліваю Коордынацыйную раду як орган, я бачу яго як нейкую такую сістэму check and balance, стрымак і проціваг. І вось калі з гэтага пункту гледжання глядзець на ўзаемадзеянне і з офісам, і з АПК, і з іншымі будь-якімі актарамі ў беларускай дэмакратычнай прасторы і руху палітычным і актывісцкім, то тут зусім па-іншаму тады змяняецца і фокус, і стаўленне. Гэта не для таго, каб кімсьці павеліваць, кагосьці здымаць, кагосьці узносіць на нейкія пасады, а для таго, каб была вось гэтая сістэма стрымак і проціваг і справаздачнасці, падсправаздачнасці аднога перад адным.
Не таму, што хтосьці мне там нейкай начальніцы павінен справаздачыцца і хтосьці мне штосьці Я пра гэта і абавязаны. пытаюся. Не. Зараз Александр таксама адкажа на гэтае пытанне, которое задаў, але я хацеў бы проста вас удакладніць. Так што значыць справаздачыцца? Проста пра нешта расказаць і іншае там не ведаю, або выкажуць недавер, або пахлопаюць у ладкі, ці гэта мае нейкія практычныя наступствы? У тым ліку хацелось бы, конечно, каб за гэтым яшчэ апрача таго, што вы пералічылі, былі яшчэ і нейкія рэфлексіі, прызнанні памылак, выпраўлення гэтых памылак. Вось гэтага, канешне, ну, як мне, проста як чалавеку, так, то мне гэтага трохі не хапае. Тады ў чым check and balance? Просто паслухаць? Так это ж і раней было. Можна паслухаць праз інтэрнэт, проста праз YouTube Ціханаўскага расказаць, можа, або прадстаўнікі яе. Ну вось у дадзеным выпадку не зусім проста праслухаць, таму што калі ўсё ж такі яны адзін аднаго слухаюць, яны яшчэ і адзін на аднаго ўплываюць і улічваюць і меркаванні, і крытыку, і тое, што кожнае там рашэнне можа выклікаць пытанні альбо нейкія наступствы. Вось пакуль, як мне падаецца, гэтая сістэма менавіта вось так выглядае. Александр, Але хацелось бы паляпшэння. Ну, вы ведаеце, у нас был вельмі добры прыклад, гэта слуханне прадстаўнікоў вебінарнага пераходнага кабінета ў 23-м годзе, праз год пасля іх прызначэння. Так? Гэтае слуханне праводзіла Координацыйная рада другого склікання. Да іх таксама было шмат пытанняў, яны былі не зусім не ідэальны. Але да пачатку слухання ў Координацыйнай радзе працавалі камісіі па напрамках асобных прадстаўнікоў, была прааналізавана дзейнасць, былі падрыхтаваны пытанні, гэта была сапраўднасць, справаздачнасць, і прадстаўнікам было вельмі нелёгка адказаць на пытанні дэлегатаў, і па выніках гэтых слуханняў, ну, па-першае, кожнаму прадстаўніку і кіраўніку аб'яднанага пераходнага кабінета была накіраваны рэкамендацыі, як што выправіць, як і што рабіць далей. Гэта першае. А па-другое, спадар Азараў не атрымаў даверу ад дэлегатаў. І я памятаю, што і спадар Павел Латушка вельмі так на тоненькага праз галасаванне прайшоў падтрымку дэлегатаў. Яны, конечно, злаваліся на гэта і казалі аб тым, чаму мы павінны справаздачыцца камусьці, што гэта за людзі, якія сядзяць у зале. Але такая практыка была. У Координацыйнай радзе трэцяга склікання, на жаль, яна трохі так дэградавала. Па-першае, не было слуханий 24-го года, па-другое, у 25-м году слуханні адбыліся вельмі так імітацыйна. Не было ніякіх жорсткіх пытанняў, не было ніякіх, ведаеце, рэкамендацый з боку Координацыйнай рады, в бок цих іншых, прадстаўнікоў. І таму, калі новы склад Координацыйнай рады будзе мець жаданне вось так узаемадзейнічаць з аб'яднаным пераходным кабінетам, і больш за тое, не толькі казаць дрэнна ці добра, не толькі даваць рэкамендацыі, але і неяк выдвигаць сваіх радоў прадстаўнікоў аб'яднаны пераходны кабінет, каб было лягчэй працаваць усім, хто працуе сёння на агульную справу, то гэта, канешне, быў бы такі дынамічны, цікавы і такі працэс, які працаваў бы на карысць усіх беларусаў, і было б лягчэй і офісу, і кабінету, і Координацыйнай радзе. Это пытанне вам абодвум. Чаму тады гэтага не адбываецца? Чаму нават вы, людзі, которые былі або датычныя, або зараз датычныя, вось гаворыце пра тое, што гэтага няма, і шкадуеце аб гэтым. Так а хто это мае рабіць? Ну, калі вы дазволіце мне ўсё ж, як чалавек, які больш правёў часу ў Координацыйнай радзе, то вось у гэты момант я павінен быў бы тыкнуць пальцам у асобы і сказаць, так вось жа у нас ёсць асабістая заінтарэсаванасць у чымсьці. Але паколькі у нас зараз будуць галасаванні, яно пачнецца сёння ўвечары, будзе наступным тыднем, то я не лічу магчымым уплываць на гэтае галасаванне. Напэўна, мая крытыка будзе, ведаеце, недарэчнай, не к месту. Я бы хацеў об этом... Она будзе канструктыўнай. Мы тут не крытыкуем, не ведаеце... Не. Ведаеце, калі пачаліся выбары, я даў себе зарок намагацца не ўплываць на выбор людзей і не казаць... Яны не пачаліся, а 22-й пачнуцца. Таму дазвольце мне абмежавацца агульнай фразай аб тым, што для таго, каб адбываліся гэты працэс эфектыўна, павінна быць добраахвотнае жаданне ўсіх бакоў
і тады яны будуць. Немагчыма, каб гэта адзін нехта жадаў, другі не жадаў, тады будзе такая вот патавае становішча быць. Алена, чаму такая сітуацыя, што людзі, которые датычныя да каардынацыйнай рады, крытыкуюць каардынацыйную раду, нават яе чальцы, за тое, што на чагосьці не можа зрабіць. А хто тады это можа змяніць, калі не яны? Ну, у мяне ёсць мой погляд і маё меркаванне, чаму гэта так адбываецца. Па-першае, таму, што ўсё ж такі мы ставім і вымяраем эфектыўнасць і прад'яўляем нейкія такія, ну, можа, не прэтэнзіі, але чаканні, так, свае чаканні ад гэтага. І мы адразу ставім такую досыць высокую столю, як вось, ну, прынамсі, протапарламент, так. Але мы забываемся на тое, што ўсё роўна гэта проста пэўная колькасць людзей, знаёмых, незнаёмых, тым не менш, ну, па сутнасці валантэраў, па сутнасці аматараў, а не прафесіяналаў сабраліся разам, каб вось нешта там такое палітычнае альбо протапалітычнае рабіць. І гэта, ну, на жаль, яшчэ не той узровень, каб чакаць ад гэтай супольнасці аматараў нейкіх такіх прафесійных дзеянняў. На жаль, гэта так. Ну і таму вось адсюль гэтае расчараванне і адсюль гэтыя няспруджаныя чаканні. Таму што мы хочам, каб яны такія ўсе былі сур'ёзныя, адданыя, заўзятыя, але мы забываем, што гэтыя людзі жывуць сваімі складанымі эмігранцкімі жыццямі. Яны павінны зарабляць грошы. Часта яны жывуць у вельмі складаных побытавых умовах альбо там будь-якіх псіхалагічных умовах. Разумееце? А мы хочам, каб гэтыя людзі былі нашымі такімі ідэальнымі прадстаўнікамі, ўсё рабілі ідэальна, і яшчэ гэтыя міжасабістыя, палітычныя, проста чалавечыя канфлікты нейкім такім вельмі прыгожым і якасным чынам паміж сабой хутка вырашалі. Ну, можа, праблема ў тым, што будаваць палітычныя інстытуты апазіцыйныя ў прынцыпы за мяжой нереальна немагчыма. Менавіта, Зміцер, менавіта. Я не магу сказаць немагчыма, але гэта вельмі складана, нашмат складаней, калі ты гэта будуеш у краіне, нават якой-небудзь там адсталай краіне, але тым не менш там з нейкімі там дзяржаўнымі рэсурсамі, з інстытуцыямі, з большай колькасцю людзей розных, прафесійных, там малапрафесійных, але тым не менш. Гэта, канешне, складана рабіць. І такіх, каб гэта было лёгка, то я думаю, што свет бы ведаў нашмат больш станоўчых прыкладаў, як эміграцыя і актывісты ў выгнанні там будуюць нейкую такую протадзяржаву. Александр, а вам не здаецца, што Координацыйная рада ператвараецца як бы такой, або становіцца, або стала інстытутам хутчэй гэтых людзей, которых выбіраюць, яны працуюць для саміх сябе, таму што да Беларусі няма магчымасці дагрукацца, іх дзейнасць крыміналізаваная, гэтыя людзі, которые працуюць у КР або дзейнічаюць у КР, іх таксама там пераследуюць сваякоў у Беларусі, і па вялікім рахунку, ну, апрыёры гэты вынік немагчымы. Ну, чым мы бачым вынік? Глядзіце, у Координацыйнай рады у кожнага дэлегата, у фракцыі, у лідараў Координацыйнай рады ёсць заўжды выбар займацца адной з двух справ. Першая справа – гэта змагацца за перамены, за незалежнасць, будзем казаць шчыра, Беларусі. Як за гэтага можна змагацца? Праз некую працу і супрацу з еўрапейскімі палітыкамі. І для гэтага Координацыйная рада інструмент быў бы добры. Ну, ён, падкрэслю яшчэ раз, мог бы працаваць у разы эфектыўней, але магчымасці такія ў яго ёсць. Мы ведаем, што ў Координацыйнай рады падпісаны пагадненне з Сеймам Польшы, мы ведаем, што Координацыйная рада прадстаўлена ў міжнародных структурах, і вось гэты шлях для таго, каб уплываць на вялікія падзеі, на перамену Беларусі, ёсць. А ці карыстаецца ім сёння Координацыйная рада на 100%? Нет, не карыстаецца. Александр, а можна вас удакладніць? А што зменіцца ад таго, што хтосьці з Координацыйнай рады наведае Сейм Польшчы, который і так ужо 30 гадоў выступае за незалежнасць Беларусі, за дэмакратыю, там уводзіць санкцыі, скасоўвае санкцыі. Польская палітыка, як кажуць многія аналітыкі, яна самая прыязная да дэмакратычнай Беларусі. У чым яшчэ пераконваць можна польскіх палітыкаў?
Тады ў чым тут вартасць КР? Слухайте, ну сёння можна пераконваць у тым, каб санкцыі былі сапраўдным інструментам па вызваленню палітвязняў, каб Польша занимала актыўную пазіцыю і не будавала сцяну паміж Польшай і беларусамі. Каб яна ўсё ж таки бачыла, я разумею, ведаеце, я разумею эмоцыі польскага грамадства, калі вы праводзіце апытанкі сярод палякаў, як вы ставіцеся да беларусінаў, ну так па-польску так, то, конечно, как бы ставление до нас третье снизу. Так, есть первые русские, потом есть народ Рома, цыгане по-нашему, и потом идут белорусы. И, конечно, ты пытаешься у поляков, у Польши, а як вы ставите белорусов, которые приехали до Польши, то будзе вельмі добрае стаўленне, тому что беларусы, якія прыехалі, яны вельмі аддана працуюць, гэта вельмі інтэграваныя людзі з высокімі якасцямі працоўнымі, з добрай адукацыяй. І такія сціплыя, інтэлігентныя беларусы Польши. І вось зрабіць так, каб польскае грамадства бачыла і ў тых беларусах, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, вось такіх людзей, і каб шукала шляхі паступовай дээскалацыі, паступовага суадносін з беларускім грамадствам, гэта вялікая праца, і на якую трэба ўплываць у тым ліку праз сі. Тады чаму гэта немагчыма? Глядзіце, візы беларусам атрымаць польскія практычна немагчыма. Пры гэтым офіс Светланы Ціханаўскай месціцца ў Польшчы, ў Варшаве. Сябры Коаліцыйнай рады, я думаю, што сваёй большасці яны таксама знаходзяцца ў Польшчы. Бясконцыя сустрэчы Павла Латушкі. Але польскі бок некалькі гадоў, і не то, што не павялічвае, ён змяншае магчымасці беларусам атрымаць візы. А гэта была, дарэчы, адно з абяцанняў палегчыць візавы рэжым. Калі Коаліцыйная рада мела... Так, Алена, краска. Скажу. Я думаю, што мы зараз трошкі блытаем магчымасці і паняцці. Я толькі кажу пра то, што гучала як абяцанне. Мы раствараем раду коордынацыйную, бо хочам зрабіць візы прасцейшымі. Хочам палепшыць, так, палепшыць жыццё альбо вырашаць. І я, наколькі мне вядома, там высілкі да гэтага прыкладаюцца, але гэтыя высілкі, напрыклад, яны непараўнальныя з той пагрозай, якую, напрыклад, польская дзяржава адчувае з боку беларускага рэжыму. І калі польская дзяржава вось такія, скажем, не сяброўскія дзеянні прадпрымае у кірунку беларусаў, яна такім чынам бароніць сябе ад беларускага рэжыма, а не ад беларусаў там проста як там, я не ведаю, там народа, калі мы яго там абезлічым. Ну так, але пры гэтым цэлыя цягнікі ідуць праз Польшчу, праз Беларусь, транзіт ідзе кітайскі і розны іншы, і Польша чамусьці ў гэтым рэжыма беларускага не бачыць, а ў людзях, которые прыязджаюць і пакідаюць грошы свае таксама ў Польшчы, бачаць. І ніхто гэтага не можа растлумачыць польскаму ўраду, я так разумею, ні з КР, ні з офісу. Тут я думаю, што ўсё ж таки барацьба у кірунку санкцый яна таксама ідзе, але зноў-такі мы параўноўваем палітычную волю, якая выказваецца у розных напрамках, і тут, што тычыцца бізнесу, альбо абыхода санкцый, альбо таго, што вы сказалі, там транзіта, які ідзе праз польскую тэрыторыю, вы разумееце, гэта зусім іншыя ўзроўні дзяржаўнага інтарэсу, прынамсі Польшы, альбо Літвы, альбо будь-якой іншай краіны. Таму што тут ужо павязана геапалітыка. І калі там дзяржава Польша можа у сваіх інтарэсах дзяржаўных там забароніць там альбо паменшыць плыню мігрантаў, альбо нейкім чынам там закруціць гайкі, што называецца, таму што з гэтымі людзьмі яны таксама штодня имеюць справу. Яны выдаткоўваюць свае грошы на тое, каб гэтых людзей тут утрымліваць. Яны выдаткоўваюць грошы на бяспеку. Гэта таксама іх дзяржаўныя выдаткі і інтарэс. А вы зараз кажаце, а чаму там геапалітыка вось такая? Ну, тому што геапалітыка это ўжо трошкі іншы ўзровень, непараўнальна. І тут яшчэ ёсць маленькая коордынацыйная рада, якая у гэтых вось вялікіх складаных варунках нешта камусьці патрэбна, абяцала, павінна, альбо хацелось бы. Але тут я яшчэ хочу дадаць, што ёсць беларусы, якія выехалі, і па сутнасці мы тут зараз з'яўляемся адзіным голасам і адзіным
і адзінай магчымасцю выказваць усё тое, што вось мы пабачылі ў 2020 годзе і ўсё тое, што пачалося. Калі мы замаўчым, там знікне каардынацыйная рада, там актывісты, там хто заўгодна, палітыкі, вось просто ўсё гэта знікне, то што наступіць? Наступіць цішыня, і кожная дзяржава, Польша, Нямецчына, будь-якая іншая краіна, яны скажуць, ну все зразумела, іншых беларусаў няма, будзем мець справу з тымі беларусамі, якія засталіся у Так от, Беларусі, у мяне і ў з тым-то- іх лідарам Александром У Лукашенко. мяне тым-то і пытанне, што б не рабіла каардынацыйная рада ці офіс Ціханаўская, палітыка ж в прынцыпе не мяняецца. Можа, Александр мае таксама адказ на гэтае пытанне? Я могу шмат прыводзіць Ну, прыкладаў. Александр мае, конечно, адказ. Конечно. Слухайте, у нас зараз мы абмяркоўваем, што ці патрэбна нам каардынацыйная рада, офіс АПК ввогуле як структуры. Ці ёсць, скажем ці так, коэфіцыент трэба карыснага дзеяння, который можна параўнаць з той энергіяй, якую людзі укладаюць. І я ж калісьці пісаў таксама у адным з сваіх артыкулаў, гэта адважныя, адукаваныя людзі, которые ў каардынацыйнай радзе, але ці ёсць, кажуць, у моладзь выхлап з этой дзейнасці, ці туды накіроўваецца энергія? Но мы разумеем, што вось у гэтай студыі зараз мы трое, і как бы у любой іншай студыі няма чалавека, які б сказаў супер. Ну не на 100%, но на 80% мы папрацавалі. Крытычна так настроены ўсі. Все, хто глядзіць, ну, магчыма, толькі асобныя палітыкі, якія жадаюць сябе толькі ганарыцца сваімі дасягненнямі, і ўсё. Вы абяцалі не крытыкаваць Павла Латушку. Я не называў как бы імя Павла Латушка, і магчыма меў на увазе не яго, а Зенона Пазняка. Что вы мне тут приписываете? Вот. Так вось, няма людзей, якія бы казалі, што все супер, все добра, у нас есть добрыя вынікі. Все кажуць аб тым, што мы можем палепшыць эфектыўнасць гэтай працы ў разы, а магчыма ў дзесяткі разоў. Але пытанне, вось я чытаў ваш артыкул, пытанне самая, вось ведаеце, самая гэтая машынка, якая зараз ці не едзе ввогуле, ці едзе вельмі марудна ў нейкі іншы бок, яна нам патрэбна. То бок не трэба яе закрэсліваць, не трэба закрэсліваць зробленае, а трэба палепшаць тое, што магчыма палепшыць, магчыма трэба браць іншых дэлегатаў. Магчыма, калі за рулём гэтай машынкі акажацца нехта іншы, напрыклад, прадстаўнік блока «Беларусы дзеяння», Змітрый Шагельскі як спікер каардынацыйнай рады. Магчыма, яна будзе актыўная, ведаеце, злая по-добраму злая, і магчыма, яе будуць вынікі. Таму трэба, ну, для мяне вось вельмі істотна аддзяляць патрабаванне к структурам іх формуле. Форма у нас вельмі добрая. І эфектыўнасць. Ніхто не лічыць эфектыўным, і, канешне, падзенне колькасці выданых віз, гэта, ну, такі адэкватны паказчык працы дэмакратычных сілаў. То бок вы крытыкуеце зараз дэмакратычныя сілы, ці як? Конечно. Слухайте, я оцениваю эффективность демократических сил от 100%, ну, максимум там на 13, на 15. Я не ведаю, есть ли некто, кто оценивает их по-іншаму. Але калі мы ставим пытанне, трэба ли зачыніць увогуле, закрэсліць дэмакратычныя сілы, так не. Як у любой краіне палітыка трэба біць пугамі, каб ён працаваў не на сябе, а на інтарэсы народа. Але так у любой краіне, якую вы не возьмеце, так заўсёды. Таму трэба мець тых палітыкаў, якія ёсць, тыя структуры, якія ёсць, і выдвигаць да іх патрабаванні, і крытыкаваць іх, але крытыкаваць не закрэслівае іх працу. Так, вельмі цяжка крытыкаваць або хваліць, калі па вялікім рахунку гэтыя людзі не маюць ніякага ўплыву, яны не маюць рэальнай палітыкі, не маюць уласнай тэрыторыі. Слухайте, ну вось глядзіце, возьмем просты прыклад. Напрыклад, я не ведаю, там дыпламатычная служба краіны вядзе перамовы там з дзяржавай Амерыкай, у іх ёсць там стасункі эканамічныя, палітычныя. Потым прыходзіць умоўны новы прэзідэнт і кажа: а шлі бы вы ўсе лесам. З сённяшняга дня увожу пошліны 100%. І все такія грамадзяне краіны кажуць: ой, так а што ж это ўсе нашыя міды і эканамічныя і іншыя, усё было дарма, давайте самараспускацца. Ну, ёсць у жыцці рэчы, якія адбываюцца і якія просто уплываюць на тое, што ўсе твае там намаганні могуць абнуліцца просто аднім днём.
Але гэта ж не так, значыць, але што паглядзіце, нічога не трэба рабіць. калі мы параўнаем, напрыклад, з Беларусю, МЗС Беларусі і Александр Лукашенко, напрыклад, у сітуацыі з новым амерыканскім прэзідэнтам, змаглі знайсці нейкі выхад? Яны змаглі, таму што яны рэальна ўплываюць на тую тэрыторыю і на той народ, якім яны кіруюць. Окей, які выхад яны змаглі знайсці? Я маю на ўвазе, які прафіт з гэтага... Яны атрымалі адмену санкцыяў на Беларусь-Калі, на Белавію і на супраць беларускіх банкаў. Это вялікая перамога дыпламатычная. Гэта вялікая перамога, калі параўноўваць better than nothing. Але пакуль што яны зарабілі грошы на гэтым калі, на гэтай адмене санкцый. Калі бы санкцыі былі адменены і калі пайшоў праз прыбалтыйскія порты, то бок усё павярнулася, як яно было, вось тады можна было казаць, што гэта вялікая дыпламатычная перамога. А так, па сутнасці, слухайце, гэта вялікая інфармацыйная перамога, таму што калі ты чытаеш пра гэта, гэта гучыць: вау, адмянілі санкцыі. Калі ты глядзіш эканамічны складнік і тое, што адбываецца ў рэчаіснасці, ты разумееш, што гэта просто, приехали американские дяди с бусиками и повесили аборигену бусики, запонки подарили ему там. Александр экономист у нас, хай расскажет, ці это мае значэнне. Но пакуль, конечно, не мае. Пакуль все зняццё санкцый не прывяло до таго, каб рэжым зарабіў хаця б 1 рубель дадатковы. Пакуль гэта ўсё, ведаеце, зняццё такое, выглядае, як уже паўтаруся за Ленай, яно выглядае добра ў медыа, але на гаманцы ніяк пакуль не сказалася. Але я павінен падкрэсліць адзін момант. Вось давай, Зміцер, пытанне. А адкуль у спадара Кола ў перамовах з Лукашенко з'явілася патрабаванне не толькі вызваліць палітвязняў, але і даць ім магчымасць астацца ў краіне. Вось ён сам так прыдумаў, як вы лічыце? Відавочна, пра гэта гаварылі дэмакратычныя сілы, пераконвалі спадара Кола з розных, скажем так, плыняў, пачынаючы аб Цэпкалы, пра Святлану Ціхановскую, магчыма, іншых, якія маюць доступ. У тым ліку яны самі, я думаю, што ёсць амерыканскія спецслужбы, которые сочаць за тым, што адбываецца. Яны бачылі сітуацыю з Мікалаем Статкевічам, бачылі трагедыі таксама гэтых людзей, которые вымушаны былі выехаць, як, напрыклад, журналістка Ларыса Шчыракова, которая выехала, а там засталася яе мама ва ўзросце. Адна. Но гэта азначае, што пусть і не наўпрост, пусть і ўскосны, пусть і вельмі невялікі, але шанец, магчымасць уплыва на рашэнне і на становішча у нас все ж таки ёсць. Трэба павышаць, трэба працаваць над гэтым, але не трэба закрэсліваць. Алена, скажите, ласка, якая колькасць людзей, прагаласаваўшых, будзе для вас паказчыкам некага поспеху і колькі вы лічыце, што могуць, у прынцыпе, прагаласаваць? Хоть не буду спекуляваць гэтым, Зміцер. Канешне, мы ўсе адэкватныя людзі, і мы чакаем, што яўка на гэты раз будзе ніжэй, чым мінулым разам. Як бы маральна мы да гэтага гатовы. Хацелось бы, конечно, больш, але хутчэй за ўсё так не будзе. Мы не ставілі для сябе ніякіх лічбаў, ніякіх парогаў там мінімальных. Ёсць як бы матэматычны парог, які проста немагчыма не прайсці, каб прагаласаваўшых было прынамсі больш, чым там спісаў альбо людзей, якія там балатуюцца, так, больш за 80 чалавек. Чаму, на вашу думку, будзе менш яўка гэтым разам? Таму што... Палітвязні выйшлі. Палітвязні выйшлі, але, слухайце, гэта ж не тысячы людзей выйшлі. Так, але я хутчэй маю на ўвазе, што выйшлі палітвязні, людзі бачаць, вот так кажа Александр, што дэмакратычныя сілы таксама на гэта ўплывалі, што некаторым дазволілі застацца ў Беларусі. Па сутнасці, людзі і нават хаця б дыяспара павінна падумаць: сапраўды, беларуская апазіцыя дзейнічае, дэмакратычныя сілы ўплываюць на Злучаныя Штаты. Мне падаецца, што стомленасць людзей, расчараванасць людзей, яна зараз вышэй, чым вось гэтыя чаканні і жаданне рызыкаваць, напружвацца там. Мне падаецца, зараз мы ў той стадыі, калі вось гэтыя, скажем, сумныя чыннікі, яны вышэй за тое, каб чалавек там узяў гэты тэлефон, усталяваў дадатак, за кагосьці прагаласаваў. Высокі канфліктны фон вакол саміх персон, якія балатуюцца. Таму я думаю, што тут чакаць нейкай высокай яўкі не выпадае. Александр, гэта будзе некая чырвоная картка, ці проста трэба будзе зразумець сітуацыю, вайці в палажэнне, калісьці казалі?
Ну, ведаеце, калі блокі Прокоп'ева Егорова, зараз проста блокі, уже некалькі месяцаў таму абмяркоўвалі магчымасць удзела ў выбарах, то ставят для себе пытание, а что будут лічыць ну, минимальным кворумом. Так? И этот отказ был ну, 10 тысяч голосов. То бок, калі б на выборы пайшлі Бабарыка, Ціхановскі, пашоў бы Прокоп'ев, то, магчыма, было бы больше удзельнікаў, і, магчыма, эта планка была бы дасягнута. Я не выключаю такую магчымасць, але не пайшлі, і мы бачым, як ну, такое, вось такія уплывовыя фігуры кшталту Машы Калеснікавай не ўдзельнічаюць у выбарах, і зразумела, што цікавасць да іх значна менш. Я для сябе, так вот, для мяне планка каля 4000. Я бачыў зацікаўленасць у дэбатах, якія адбыліся на Белсаце мінулым вечарам. Яна прыкладна вось такая на 60-65% ад мінулых, якія былі 2 гады таму. І таму, магчыма, 4000, вось гэтае ядро, яно застаецца, і я бы, ну, ведаеце, паміж 4 тысячамі, 600-700 ці 30 тысячамі, ну, у гэтым выпадку няма розніцы. Мы разумеем ступень гэтага ціску, мы разумеем абставіны, мы разумеем адсутнасць цікавасці, і я бы прайшоў праз гэтыя выбары, нягледзячы на тое, якая будзе колькасць, але б я думал пра наступныя выбары, пра тое, што, магчыма, трэба нейкія іншыя інструменты, вылучэння дэлегатаў і фармавання Координацыйнай рады. Я б жадаў я видець значна больш экспертнай, значна больш прафесіянальнай. Но гэта справа будучыні. Алена, вось многія ў Беларусі баяцца нават проста сайты адчыняць, звязаныя з дэмакратычнымі сіламі ці з незалежнымі ад улады медыямі. Як бы вось вы сказалі ім, патлумачылі ім, чаму не варта ігнараваць гэтых выбараў у Координацыйную раду і чаму нават варта зарызыкаваць, хаця гэта, па сутнасці, ну, злачынства цяпер паводле беларускага заканадаўства? Зміцер, я бы не стала рекомендовать людям з Беларусі рызыкаваць адназначна, тому што нішто не варта іх свабоды жыцця і увогуле будь-якой нават патэнцыйнай пагрозы, калі можа стацца такое, то рэкамендаваць я б не стала. Навошта гэта патрэбна людзям у Беларусі, якія, напрыклад, могуць адказна і свядома падысці да гэтага і прагаласаваць праз сайт, таму што гэта бяспечна, але тым не менш усё ж такі гэтыя людзі павінны быць, ну, скажем так, устойлівымі карыстальнікамі інтэрнэта і сумець там пасля сябе там, ну, мінімальна там хаця б гісторыю браузера пачысціць, так, проста сваю ў сябе з той прылады, з якой яны гэта зробяць. Ну, навошта ім гэта патрэбна? Я думаю, што у першую чаргу, каб адчуваць вось гэтую еднасць з тым, што тыя каштоўнасці, з якімі яны рызыкавалі ў 20-м, яны нікуды не падзеліся, і гэтыя людзі не падзеліся. І гэта тое, што нас аб'ядноўвае, і пакуль яшчэ мы па розныя бакі, але вось гэта такая сувязь, так, тонкая такая, ментальная, не ведаю, ідэалагічная сувязь. Але калі чалавек адчувае, што гэта пагроза, нават ускосная, патэнцыйная, гэтага не варта рабіць ніякім чынам. Тут я акурат бы больш заклікала тых, каму нічога не пагражае, гэта зрабіць. Але ў мяне тут няма аптымізма, як у Александра. Ён сказаў, там вось выйшлі знакавыя фігуры, і можа, калі б яны прынялі ўдзел, то можа там большая колькасць людзей аб'ядналася. Я, шчыра кажучы, назірала за тым, як рэагуюць людзі, ну, прынамсі, у сацыяльных сетках на гэтых знакавых фігур. І, на жаль, вау-эфекта не адбылося. Александр, апошняе пытанне да вас. Скажыце, калі ласка, вы вельмі папулярны ў беларускім ютубе, сацыяльных сетках, у вас там десяткі, ну, там пад 100 тысяч праглядаў у відэа, і на Белсаце таксама вашай перадачы. Гэта вялікі сацыяльны капітал, вялікі давер. І што павінна было падбыцца ў Координацыйнай радзе? Што б яна мусіла змяніць сама ў сабе, каб вы захацелі там зноў балатавацца? Ох, якое цяжкае пытанне. Давайте себе уявім некую будучыню, якая не выпіраецца на сённяшні дзень. Я бы жадаў, каб Координацыйная рада экспертна, дакладна
абмяркоўвала, па-першае, сённяшняе пытанне, канешне, пытанне не таго, як жыць беларусам у Польшы, так? Таму што для гэтага ёсць суполкі грамадзянскія, мясцовыя, і яны павінны вырашаць гэтае пытанне, не збіраючы, не звяртаючыся да Ціхановскай ці іншых нейкіх палітыкаў. Так? Мне падаецца, што калі бы у Коаліцыйнай радзе, ведаеце, раз на тыдзень абмяркоўваліся бы сур'ёзныя сённяшнія вопросы, з чым дэмакратычныя сілы выходзяць на перамовы з Еўразвязам ці з ЗША, калі б там, ведаеце, дакументы, напрыклад, стратэгія пераходнага перыяду, які был распрацаваны вельмі добра, але ніхто яго амаль не заўважыў, так? Ці стратэгія паступовай дээскалацыі, якая была распрацавана групай, дзе быў Зміцер Крук, Бушыла, Шлайбан, і, мне падаецца, Кацярына Дайкала. Калі б мы працавалі ў гэтым напрамку і не выдаткоўвалі нейкія сілы на сваркі паміж сабой, а працавалі над тым, што можа ўплываць на лёс Беларусі, то мне, конечно, было бы вельмі цікава у гэтым удзельнічаць, спрачацца наконт нейкіх, ведаеце, такіх асабістых момантаў і таго, як, хто сёння ў якім фатэлі сидзіць, так? Таму мне вось гэта было бы інтарэсна, но, магчыма, гэтыя часы настануць, і, магчыма, гэтыя часы будуць уже ўнутры Беларусі, у новай Беларусі, аб якой мы все марым. Дзякуй вялікі маім гасцям. Я нагадаю, што сёння маімі госцямі былі кіраўніца выбарчай камісіі Каардынацыйнай рады Алена Прыходзька і Александр Кныровіч, былы сябр КР. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Нагадаю, што галасаванне пачнецца 22 гадзіне сёння ўвечары, працягнецца тыдзень. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся са свабодай.